Прывітанне, паважаныя. Ведаеце, дзякуючы апошнім падзеям у нас у Беларусі, на нас звярнулі ўвагу нават крыху нашыя суседзі. Узгадалі пра нас і Александр Арыстович, Віталь Портнікаў, нават Андрэй Полтава. Але самае трапна і поўна то, што пра нас думаюць, сказала Яніна Сакалова в адказе на пытанне аднаго з наших белорусов. Владислав Освальд, Янина, что, на ваш взгляд, происходит сейчас в Беларуси? Есть ли предпосылки для Майдана по-белорусски? Чего нашим людям стоит ожидать в будущем? Ви, напевно, з Білорусі, та? Я тоді вам можу два слова російською сказати, для того, щоб було зрозуміло. Я не сильно слежу за ситуацией в Беларуси, исключительно за вашим президентом и ситуацией вокруг ковида. Да? Революционных действий и акций протеста, забастовок мы давно не видели в Беларуси, и активных действий сбоку людей, которые являются там, борцами за закон и справедливость, и радикальные силы, которых в Беларуси крайне мало, не делают акций протеста. Люди, по крайней мере, те опросы, которые я слышала, мало верят в то, что возможно свергнуть Лукашенко. Поэтому такая кволість, я не знаю, як це сказати російською, амебность процесса и, наверное, уже невозвратность, да, возможности сменить батьку, это огромная ошибка, и мне жаль, что украинцы с нашими революциями, акциями протеста, высказыванием своих мыслей и волны, которые у нас есть в связи с каждой резонансной ситуацией. Жаль, что белорусы не делают вывод от соседей, беря вот это все. Ну и плюс российская пропаганда. Я думаю, что белорусы, чего греха таить, так же, как и часть украинцев, к сожалению, смотрят российское телевидение и думают, смотря программу Соловьева, господи, хоть бы уже не Майдан, как у этих українців, посмотрите, що як же вони ужасно живуть. Вот, это тоже влияє. Тому мені сумно, що так, хай живе Білорусь, але я не думаю, що найближчим часом це можливо, хіба що з'явиться лідер, а я на даний момент його не бачу, який мав би м'язи пов'язані із патронуванням його, можливо, кимось із-за кордону, і підтримки такої людини на виборах, тоді революція могла б стати. Бо революція має мати очільників. Люди на Майдані, які вийшли і проголосили про незгоду, безумовно, це унікальна ситуація. Це унікальна історія самоорганізації. Такого не було в жодній країні світу, як в нас, навіть у грузинів, під час їхньої трояндової революції такого не було. Але лідери у нас були. Чи є вони в Білорусі? Ну, на жаль, я про таких не чула. Дякую за запитання. Прикладно тое ж я не раз чуў просто ў размовах паміж сабой украінцаў, в дызелях, у гарадах іхніх, дзе бываў. Шчыра кажучы, не вельмі прыемнае, але правільнае уражанне, як по мне. Самая цяжкая наша хіба – это нездольнасць і нежаданне в разе выпадкаў вучыцца. А можа такі варта павучыцца, паслухаць тых, у каго атрымалася. Jedna koncepcja przez chleb do wolności, a druga wolność da wam więcej chleba. Nie mogliśmy walczyć tą drugą, tylko musieliśmy walczyć przez chleb, przez związki zawodowe, przez fabrykę, przez pracę i szliśmy do wolności. I ona się okazała skuteczna. Dziś trochę jest inna sytuacja. Dzisiaj właściwie to powinniśmy przez wolność dochodzić do chleba, przez angażowanie, przez uczestnictwo w wybory, przez znalezienie rozwiązań. Jak z tym Łukaszenką sobie poradzić? No właśnie. A więc to inne metody walki okażą się skuteczniejsze.
ale musimy się dopracować, musimy się zrozumieć, a to nie jest proste. Każdy człowiek ma swoje problemy, mało się angażują, to wszystko jest widoczne, no ale tu nie ma dobrych ani profesorów, ani dobrych rozwiązań. To musimy wszyscy przekonać się, zauważyć szanse. Pan Bóg daje krzyż na miarę wielkości. Naszemu pokoleniu dał internety, telefony komórkowe i inne, więc ile my tu możemy zdziałać? Tylko musi 2 ludzi się zebrać, potem 3 i zastanowić się, co robimy w tej sytuacji, jak ona jest. Uwierzcie w siebie, nie czekajcie, że ktoś wam pomoże, pomóżcie sami sobie, to inni wam pomogą. Żeby wam się chcieć, to piękną Białoruś będziecie mieć. Wielu was się nie chce. Бачите, нам спробуют нагадать нават суседзі про то, что мы не народец, мы народ. А апошнія падзеі пачалі паказваць тое, что Беларусь это не толькі Лукашенко. Это мы, беларусы. Можа, пора кожнаму нешта зрабіць для того, чтобы наша Беларусь менялася. Кожнаму хоть что. Кожнаму взять свой лёс сваёй краіны в свае руки. Каб не тыркацца яшчэ 20 гадоў у балоце. Каб мы сталі сапраўднай, сучаснай, развітой, моцнай, паважаемай у свеце краінай. Калі ты згоден з гэтым, расшар это відэа, распаўсюдзь яго ва ўсіх сваіх соцсетках, мессенджерах. Ну і таксама для яго прасоўвання вельмі карысна будзе падабайка, камент і вельмі буду ўдзячны за падпіску. Да пабачэння! Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, колькі не ўдыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары, і слухаю власнага сэрца стук. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне